Безрадная Еўропа, здэмаралізаваная апазіцыя, падмануты народ і трыумфуючая ўлада. Усё гэта вынікі парламенцкіх выбараў у Беларусі. Што далей? Пра гэта з Зенонам Пазняком. Запрашаю на «Гость Белсат». Зенон Станиславович, добрый день. Добрый день. Апошнія тыдні, месяц этой кампаніі парламенцкіх выбараў, ну, прайшлі на такі, вызначыліся хутчэй такім пацяпленнем стасункаў Еўропы, Еўросаюза і з беларускімі ўладамі. Адбылася сустрэча міністраў замежных спраў Польшы і Беларусі Сікорскага, Мартынова, адбылася тэлефонная размова Хав'ера Салана з Александром Лукашэнкам. У сваю чаргу беларускія ўлады вызвалілі палітвязняў, крыху палепшылі ўмовы удзелу ў выбарах. Спадзяванні, што пройдуць хоць некалькі апазіцыянераў, былі, ў гэта паверыла Еўропа, ну і самі апазіцыянеры беларускія, значная частка іх. Але гэтыя спадзяванні так і засталіся марнымі. На вашу думку, чаму так адбылося? Я думаю, што не варта гаварыць пра пацяпленне. Это чыста тактычныя захады, якія прадыктованы новай геапалітычнай абстаноўкай. Таму што пасля збройнага нападу на Грузію войска Расеі свет зразумеў, што дыпламатычны перыяд расійскай улады скончыўся, пачаўся новы перадзел свету. І таму у Еўропы і ўвогуле ў Захада узнікла такая небяспека, што Беларусь можа апынуцца не толькі ў сферы уплыву Расіі, але цалкам у расійскай новай імперіі, і ракеты будуць стаяць за Бугам. І таму ўзнікла такая тактычная варыяцыя, каб пайсці на кантакт з рэжымам і павярнуць яго тварам на захад. Так што гэта чыста тактычны варыянт. І самае небяспечнае для Беларусі было тое, што розыгрышам у гэтым варыянце была умова прызнання легітымнасці выбараў. Это вельмі небяспечна для беларускай нацыі, таму што Масква ставіла на тое, каб мець на Беларусі прарасійскі парламент, які быў бы прызнаны Захадам. Гэты парламент не прызнаны, і Лукашэнка не прызнаны, і таму усякія рашэнні, якія робяць Масква, усякія захады па пранікненню на Беларусь, па захопе маёмасці і па плануемаму вводу ракетаў, это ўсё нелегальна. Ім вельмі патрэбна, каб юрыдычна это было абгрунтавана. І вось гэта было вельмі небяспечна, таму што людзі, якія ўдзельнічалі ў выбарах, яны проста не ведалі, што яны робяць. Трэба было не дапусціць гэтага. І вось тое, што адбылося, я лічу, што гэта памылка Масквы і Лукашэнкі. Яны перайгралі самі сабе. Трэба сказаць, што гэтыя перамовы з Захадам, гэтыя паварот быццам бы Лукашэнкі на Захад, гэта ўсё не яго ініцыятыва. Гэта ўсё кантралявала Масква, это маскоўская палітыка. Заўважце, яны спакойненька назіралі на ўсе гэтыя перамовы. А што вы маеце на ўвазе пад словамі «прайграла Масква і Лукашэнка»? Парламент сфармаваны цалкам з людзей улады. Відавочны вынік. Справа ў тым, што для таго, каб дасягнуць мэты, каб легітымізаваць гэты парламент, трэба было зрабіць нейкую відавочную саступку Захаду. Таму што Захад распісаўся вельмі непрыгожа, ён проста паказаў сваю разгубленасць. Саляна пачаў званіць Лукашэнку, Сікорскі паехаў да Лукашэнкі, прабачце, да Мартынова. Но чым это скончыўся, мы ведаем. Это ж гэбізм. Яны прапанавалі Польшы выдаць палітычных уцекачоў. Это не з тымі людзьмі не можна весці сур'ёзныя перамовы. Дык вось гэтыя ўсе захады з боку Еўропы паказалі Маскве, а Лукашэнка у гэта паверыў, што Захад разгублены, што яны гатовы ісці на ўсё, што яны прызнаюць іхныя ўмовы. Яны проста нахабна вырашылі Захад дадушыць. Бо калі б яны прапусцілі хоць бы аднаго чалавека, Захаду была б зачэпачка, ім трэба было нейкі піск, каб зрабіць гэтую непрыстойную гульню. І паколькі яны не зрабілі нават гэтага піска, то Захаду няма ўжо ніякай магчымасці. ні за што зачапіцца, яны гэтыя выбары не прызнаюць, але галоўнае не ў гэтым. Галоўнае не ў гэтым, галоўнае, што адбыўся байкот. Галоўнае, што народ не пайшоў галасаваць. Гэта факт. Это засведчана ўсімі нашымі назіральнікамі ад нашай партыі кансерватыўна-хрысціянскай. У Мінску ёсць нават участкі, дзе афіцыйныя пратаколы зацверджаны, што выбары не адбыліся. Зянон Станіслававіч, ну што дае нам байкот, што ён нам даваў? То есть пачуццё захавання ўласнай годнасці? Не, байкот даў самае галоўнае. Байкот перакрэсліў магчымасць Захаду прызнаць гэтыя выбары. І гэта ўсё вырашыў беларускі народ. Вось это вельмі істотна. І Захад зараз, ён ніяк не можа іх прызнаць, таму што яны настолько недэмакратычныя, настолькі ўсё відавочна, настолькі шмат парушэнняў, і это ж відавочна, людзі ж галасаваць не прыйшлі, гэта ж бачылі назіральнікі з Захаду. І зараз прызнаць выбары — гэта проста, ну, унизить себе перад самімі сабой. Захад не можа, ён іграе па правілах. Это Лукашенко играе не па правілах, а Москва па сваіх правілах. Зянон Станіслававіч, з вашых слоў атрымліваецца, што чаканні нашым выпадку Европы на тое, што Лукашенко павернецца тварам да Европы, не апраўданыя. Не апраўданыя, гэта глыбокая памылка. Еўропа проста, па-першае, она не мае ніякай канцэпцыі адносна Беларусі, ды і адносна Расіі. Па-другое, она абсалютна не разумее, што адбываецца на Беларусі. І яна нават не разумее, што такое, што гэта за рэжым, што такое Лукашенко. Лукашенко ніколі не павернецца тварам да Еўропы. Ніколі, гэта выключана па самой прыродзе і яго рэжыму. Яму не дазволіць это зрабіць Москва. Ён поўнасцю ў лапах Москвы. Это ідзе агульная лукашэнкаўска-маскоўская палітыка. Адзінае, што ён будзе рабіць і што ён робіць, это балансировать паміж Усходам і Захадам. Ён называе гэта тактыка двух крылляў. Для захавання ўласнай улады, так? Ну так, справа ў тым, што, конечно, гэта саюзнікі з Масквой, гэта паплечнікі, але трэба разумець стыль маскоўскай палітыкі. Это стыль крымінальны. Яны адзін аднаго могуць, як кажа іх былы прэзідэнт, і замачыць. Это іх стыль. І таму вось эта грызня, якая адбываецца паміж імі, гэта не значыць, што гэта і супярэчнасцю паміж нацыянальнай палітыкай Беларусі і імперскай палітыкай Москвы. Беларусь не праводзіць нацыянальную палітыку. Яна праводзіць антынацыянальную палітыку. Это палітыка у інтарэсах захавання сваёй улады групы людзей, якія гэтую ўладу захапілі на Беларусі. Вось у чым сутнасць. А нацыянальныя інтарэсы тут не бяруцца ў разлікі, ў гэтым трагедыя. І ў гэтым бяда. І тое, што Захад стварыў на Беларусі сваю апазіцыю, якая фінансуецца ім, і гэта апазіцыя паказала, што яна нічога не разумее, што адбываецца. Яна ўдзельнічала ў такім працэсе, дзе калі б не наш народ зараз, вот каб ён пашоў на выбары, альбо каб Лукашенко і Москва не зрабілі памылку, прапусцілі б хоць аднаго туды кандыдата, ну, якого-нибудь там Фролова, допустим. Все, Захад бы плюнуў бы на все прыстойнасці. Ён бы прызнаў бы гэтыя выбары, маючы ілюзію, што такім чынам ён паварачвае рэжым да сябе. Але гэта ілюзія. Зянон Станіслававіч, еўрапейскія палітыкі цяпер выглядаюць такі дастаткова, ну, як бы безраднымі, хутчэй, гледзячы на іх ацэнкі, а дакладней на адсутнасць такіх ясных ацэнак парламенцкіх выбараў, вынікаў парламенцкіх выбараў у Беларусі. А нашы эксперты ўсё ж такі схіляюцца да таго, што магчыма два развіцця падзей. Альбо Еўропа адварочваецца ад Беларусі, прызнае гэтыя выбары недэмакратычнымі, і тым самым стварае шанец для Расіі захапіць Беларусь. Альбо другі варыянт той, што, не гледзячы на гэту паразу, не гледзячы на тое, што выбары былі недэмакратычнымі, Еўропа, Еўрапейскі Саюз працягвае кантактаваць з беларускай уладай. Які з варыянтаў вам асабіста падаецца больш праўдападобным? Мне падаецца, што для нас самае галоўнае трэці варыянт. А Еўропа разбіраецца сама з сабой. Яна падрыхтавала гэтую лужыну, якую сама і ўскочыла. Хай яна з гэтай лужыны і выходзіць. А нам трэба падумаць, як у гэтай сітуацыі мы будзем выглядаць, як нам выйсці, як што павінна рабіць Беларусь, і якая будучыня будзе беларускай нацыі ў гэтай геапалітычнай абстаноўцы. Гэта самае істотнае. І я адкажу на гэта пытанне, якое сам паставіў, але Што датычыць гэтых двух варыянтаў, я думаю, Еўропе будзе бліжэйшы варыянт пакінуць все як было. Будуць нейкія касметычныя папраўкі, а пакуль што застанецца так, як ёсць. Будуць шукаць нейкія магчымасці кантактаў, нейкія новыя будуць варыянты, пакуль не выпрацуецца нейкая асэнсованая палітыка. Так і будзе з боку лукашэнкаўскага рэжыму і з боку Масквы. Будзе шмат дэмагагічных размоваў, але яны не паўплываюць на палітычнае рашэнне. Адзінае, чаго можна пабойвацца, это то, што рэжым на Беларусі можа ўзмацніць рэпрэсіі і могуць паявіцца новыя палітычныя вязні, паколькі яны в гэтым рэжыме сталі ўжо таварамі, проста маніпулююць. Вось гэтага трэба баяцца. Але самае галоўнае, што ў гэтай сітуацыі мы, уся беларуская эліта, інтэлігенцыя, палітыкі павінны падумаць аб выратаванні нашай незалежнасці, нашай будучыні. Таму што сітуацыя ў прынцыпе мяняецца ў свеце. Зараз вы бачыце, катэгорыямі геапалітычнымі пачала думаць Еўропа, Украіна, Каўказ, Амерыка. Зараз ужо не гавораць пра правы чалавека, дэмакратыю. Гэта ўсё аказваецца не самае галоўнае, то, што мы гаварылі ўвесь час. І вось у гэтай сітуацыі нам вельмі важна выпрацаваць такую народную нацыянальную пазіцыю, выпрацаваць сілу, каб народ паказаў сваю сілу. А для этого мы павінны ведаць, што адбываецца. І забяспечыць такое развіццё, каб мы не сталі разменнай манетай у гульні вялікіх дзяржаў і гульні блокаў. Я вельмі, ну, апасаюся такой сітуацыі, калі на Блізкім Усходзе ўзнікне новы канфлікт, а ён можа ўзнікнуць, таму што Расія яго падпальвае зараз. Может быть, скажите, что это за гульня и за что эта гульня ідзе? То есть якое месца в этом Беларусі? Справа ў тым, што Іран у бліжэйшым будучым, магчыма, ў наступным годзе ўжо будзе мець атамную бомбу. Расія паабяцала, падпісана пагадненне перадаць Ірану новыя ракеты С-300. Гэта, ў прынцыпе, мяняе абстаноўку. Перадача такіх ракет вымушае Ізраіль і другія краіны прыняць прэвентыўныя меры, таму што тады ўжо будзе вельмі цяжка справіцца з Іранам. І Расія цудоўна разумее, што яна правакуе на прэвентыўныя меры. Это вельмі небяспечная сітуацыя. І ў гэтую сітуацыю будуць замешаны блокі. І калі узнікае геапалітычнае становішча і замешаны блокі, то тады шмат узнікае такіх магчымасцяў размену, пачынаюць разменьваць і тэрыторыі, і цэлыя дзяржавы. Памятаеце палітыку, дзе ніхто не хацеў паміраць за Гданьск. Это таксама пакт Молатава-Рыбентропа таксама размянялі. І Беларусь размянялі, і Польшчу размянялі. Это вельмі небяспечна. І ў гэтай сітуацыі, тады, калі дзяржава мае нацыянальны ўрад, нацыянальную ўладу, якая адстайвае нацыянальныя інтарэсы, то можна быць пэўным, што ёсць сіла, якая будзе гэты інтарэсы абстайваць. На Беларусі этого няма. Лукашэнскаўскі рэжым — гэта не ёсць нацыянальная ўлада. Яны не адстайваюць нацыянальны інтарэс, яны знішчаюць нацыянальную культуру, мову, асноўныя каштоўнасці нацыі. Яны толькі глядзяць, як бы гэты рэжым, як бы захапіць уладу ў Расіі, як бы стаць прэзідэнтам над Крамлём. Это авантурная ідэя рухае гэтай палітыкай. І другое, чым яны займаюцца, чыста мафіёзная палітыка: прыватызавалі цэлую дзяржаву, стрыгуць купоны, атрымліваюць вялікія грошы, маюць двайны бюджэт, гандлююць зброяй, прытым Расія гандлюе цераз Беларусь, дзеляць гэтыя прыбыткі. Гэта не нацыянальная ўлада. І вось у гэтай сітуацыі это вельмі Мусім небяспечна. заканчваць, час абмежаваны. Дзякуй вялікі за размову. Месца Беларусі пасля парламенцкіх выбараў у Беларусі мы абмяркоўвалі, размаўлялі з Зянонам Пазняком. Убачымся праз тыдзень. Павел Мажэйка.